Я хотел бы звернуться до белорусских людей. Сярод бандитов есть такое правило. Рано ці позна яны паміж сабою задзяруцца і пачнуць адзін аднаго знішчаць. Так вось гэта ўжо пачалося ў Расіі. І гэта ўсё можа прывесці да таго, што зваліцца і Пуцін, зваліцца Лукашенко. Таму мы, беларусы, будзем гатовыя для таго, каб выйсці на вуліцы і ліквідаваць рэжым Лукашэнкі, браць уладу ў свае рукі, ствараць самакіраванне, браць будынкі улады, браць пад ахову прадпрыемствы і заводы, ствараць народныя дружыны і адпраўляць гэтыя дружыны на мяжу, каб яны далі ход уваходу на Беларусь збройных беларускіх сіл. Это полка Каліновскага і астатніх. Беларусь павінна быць наша, беларуская, павінна быць скончыцца гэтая улада, якая нішчыла ўсё, якая кінула тысячы людзей у турму за нішто. Гэтыя людзі будуць выпушчаныя з турмы і яны атрымаюць кампенсацыю народнай беларускай улады. Так што закасваем рукавы і рыхтуемся да барацьбы за нашу дарагую бацькаўшчыну.